Вітаю сябры, вы на канале Відзік, у мікрафона Рудзі, і значыць час для гульнявых навін. Сёння даведаемся падрабязнасці пра Warhammer 40 000 Space Marine 2, дату выхаду беларускага футбольнага сімулятара UFL і шмат іншага. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк, падтрымаўшы аўтара. Пагналі! З'явіліся першыя прэв'ю Warhammer 40 000 Space Marine 2. Журналісты ацанілі частку сюжэтнай кампаніі, і адна з галоўных высноў, што распрацоўшчыкам атрымалася правільна перадаць на экране атмасферу і маштаб свету Warhammer 40K. Персанажы рукамі раздзіраюць целы тыранідаў, абмяркоўваюць ерась і даследуюць калідоры велізарных гатычных сабораў, і на фоне ўвесь час ідуць кінематаграфічныя бітвы. Разбірацца з сапернікамі на звычайным узроўні складанасці можна даволі хутка, у гэтым дапамагаюць комбо-прыёмы і парыраванне. Нашмат цікавей баявая сістэма раскрывае сябе на высокіх узроўнях складанасці, бо галоўнаму герою ціту прыйдзецца яшчэ актыўна ўхіляцца ад удараў ворагаў, якія не блакіруюцца. Акрамя таго, у распараджэнні пратаганіста ёсць баявы кліч, які дазволіць павысіць урон і аднавіць здароўе. Супраць тыранідаў можна выкарыстоўваць некалькі відаў гранат, агнястрэл і ланцужны меч. Пры гэтым пасля пакарання ворагаў аднаўляюцца шчыты. Space Marine 2 называюць гульнёй старой школы геймераў, чакае лінейная кампанія, дзе ёсць толькі пара невялікіх адгалінаванняў у праходжанні. За што дзяды, канешне, скажуць толькі дзякуй. Галоўны герой перамяшчаецца па розных лакацыях пры жаданні з напарнікамі і выносіць хвалі тыранідаў. Часам на экране так шмат стварэнняў, што бітвы пераўтвараюцца ў крывавую куламесу, суцэльна ў духу сусвету. А вось іншыя СМІ кампанію назвалі слабенькай. З пункту гледжання сюжэта падымаюцца знаёмыя фанатам свету тэмы: хаос, ерась, абарона імперыума і таму падобнае. Галоўны недахопы звязаны з тэхнічнымі праблемамі. Журналісты сутыкнуліся з рассінхронам агучкі і падзеннем частоты кадраў. У адной з бітваў з босам падзеі на экране амаль што пераўтварыліся ў слоумо пастаноўку, і спробы выправіць сітуацыю ні да чаго не прывялі. Падобныя складанасці ўзнікалі яшчэ ў моманты, калі на экране была прадстаўлена вялікая колькасць розных эфектаў. Значна менш тэхнічных праблем заўважылі ў PvE рэжыме гульні з падтрымкай двух гульцоў. Гэта ж тычыцца і онлайн-місій пад назвай аперацыі, якія можна праходзіць за створанага сваімі рукамі касмадесантніка. Але затое сама сістэма прапампоўкі атрымалася ў Space Marine 2 добрай. На выбар у гульцоў ёсць некалькі дрэў з актыўнымі і пасіўнымі навыкамі. Акрамя таго, баявыя стылі розных класаў сапраўды адрозніваюцца адзін ад аднаго, а яшчэ самавітая частка касметычных упрыгожванняў адкрываецца бясплатна на этапах праходжання. Рэліз Warhammer 40 000 Space Marine 2 адбудзецца 9 верасня для асноўных платформ. У Беларусі $45, Польшча 210 злотых. Калі хочаце пачаць гуляць з 5 верасня, трэба будзе накінуць яшчэ 20 амерыканскіх прэзідэнтаў. Нарэшце аб'явілі дату рэліза беларускага футбольнага сімулятара UFL, у які, нагадаем, фінансава ўклаўся сам Крыштыяну Роналду. Умоўна бясплатная гульня будзе даступна пакуль выключна на PlayStation 5 і Xbox Series з 12 верасня. Геймеры UFL змогуць стварыць з нуля ўласны спартыўны клуб, збіраючы каманду з тысяч рэальных футбалістаў. Развіваць яго трэба сезон за сезонам, паднімаючыся па турнірнай лесвіцы і перамагаючы ў онлайнавых матчах супраць сапернікаў. Для гульні рыхтуюцца мікратранзакцыі і сезонныя пропускі, але дэталі пакуль што невядомы. Даступна ў Беларусі таксама ў наяўнасці поўная лакалізацыя з каментарыямі на беларускую мову. Дату рэліза атрымаў хорар A Quiet Place: The Road Ahead, дзеянне якога разгортваецца ў сусвеце кіно «Ціхае месца» Джона Красінскі. Тут зямлю атакавалі монстры, якія вельмі востра рэагуюць на гук. Сюжэт раскажа пра лёс новай гераіні, што вымушана хавацца ад пачвары і шукаць шляхі для далейшага выжывання. Рэліз хорару A Quiet Place: The Road Ahead адбудзецца 17 кастрычніка. У Беларусі ажно $22,5, Польшча 120 злотых. Як і было аб'яўлена ў чэрвені, метроідванія «Принц Персі: The Lost Crown» выйшла ў Steam і на Steam Deck. Да гэтага дня гульня была даступна на ПК толькі ў Epic Game і Ubisoft Connect. Распрацоўшчыкі апублікавалі новы ролік, паказаўшы геймплей і нагадаўшы аб абнаўленні гульні, якая пасля рэліза атрымлівала новыя рэжымы, накшталт для спідранераў і рэжым з босамі. Нагадаем, што праект выйшаў у студзені мінулага года на асноўных платформах і Nintendo Switch. І хоць першапачаткова многія скептычна паставіліся да метроідвані, крытыкі высока ацанілі гульню, як і простыя геймеры. У першую чаргу хваляць цікавыя даследаванні і маляўнічую графіку. У Беларусі, на жаль, недаступна. Польшча 96 злотых.
Студыя Good Fun Corporation анансавала свой дэбютны экстракшн-шутер. Гэта калі ў PvP і PvE бойках, выжывачах і здабывачах усяго навокал вам трэба яшчэ з усім добром своечасова ці без абмежавання па часе збегчы з небяспечнай тэрыторыі. Hunger – свет пасля канца, дзе жахлівая чума забрала жыццё амаль усяго насельніцтва. Тыя, хто выжыў, схаваліся ў горадзе Шато, але даводзіцца рабіць вылазкі за сцены, каб выжыць. У мясцовых рэйдах гульцы будуць змагацца супраць ашалелых ад голаду ці ўжо памерлых людзей. У арсенале ёсць мушкеты, пістолі і розныя гранаты. Зразумела, гэта вам не кулямёт, і іншы раз перазарадка можа каштаваць вам жыцця, таму трэба будзе ўзяць у рукі сякеру, булаву ці што там прапановая мясцовая ваенная прамысловасць. Стваральнікі абяцаюць цікавую сістэму паляпшэння персанажа, сотні унікальных талентаў. Можна змайстраваць і стэлс-ніндзю, што працуе толькі ў адзіночку, бясшумна адчыняючы дзверы і куфры, ці стаць кавалём для сваёй банды з умеласцямі рамонту брані. Гэта ўсё запраўлена захапляючай атмасферкай агульнага кабздзяца, што вірыцца навокал, чумы, жаху і безнадзеі. Такое можна і паглядзець. Рэліз у раннім доступе, будь яны двойчы пракляты, на ПК адбудзецца невядома калі. Старонка Steam у Беларусі даступна. Сімулятар апакаліптычных грузаперавозак, які вар'яцкі Макс, у якім гульцам трэба будзе вазіць святое паліва і не толькі. У Dust and Diesel Deadland Delivery высокаактанавыя кіроўцы за рулём пасудзін з такімі жа рухавікамі вязуць свае грузы скрозь абязлюдзелыя пусткі. Гульня кіне выклік геймерам, прапаноўваючы стварыць і кіраваць уласнай транспартнай кампаніі ў свеце, дзе цывілізацыя абрынулася, а выжыванне залежыць ад знаходлівасці, майстэрства і грубай сілы. Ну і, канешне, розных металічных прыбабахаў на мордзе вашага трака. Гульцы пачынаюць з базавага грузавіка і невялікай фірмы. Канчатковая мэта – пашырэнне даць дамінуючай лагістычнай імперыі па ўсіх пустках. Кіраванне рэсурсамі, наём кіроўцаў, абслугоўванне і мадэрнізацыя аўтапарка. На вашу ластаўку можна навесіць не толькі ахоўныя жалезкі, але і гармату, і міны, і, вядома, як відавочнай спадчыніцы Mud and Snow Runner, лябёдачку. Дата рэліза сімбіёза Mad Max Runner не аб'яўлена, а старонка Steam у Беларусі ўжо даступна. Пяройдзем да рэлізаў тыдня, выбар якіх небагаты, за выключэннем адной сусветнай прэм'еры напрыканцы выпуску. Геймплей Intravenous 2 дае выбар стылю праходжання, можна альбо ураганам несціся праз увесь узровень, знішчаючы кожнага на сваім шляху, альбо дзейнічаць утойліва, абыходзячы небяспечныя ўчасткі і вырубаць ворагаў без лішняга шуму. Літры крыві, запавольванне часу, сакавітыя гукі стрэлаў, судзячы па трэйлерах і дэмаверсіі, сіквел прыкметна папрыгажэў у параўнанні з першай часткай і выглядае якаснейша за яе. Тыя, каму цікавы не толькі перастрэлкі, але і сюжэт, змогуць пагрузіцца ў гісторыю двух персанажаў, кожны з якіх мае свае мэты. Дзеянні герояў падчас гульні паўплываюць на фінал. Двухмерны тактычны баявік у духу Hotline Miami выходзіць 15 жніўня на ПК. Старонка Steam у Беларусі даступна. У I'm Your Beast кіраўніцтва просіць таемнага агента перад сыходам на заслужаную пенсію выканаць самае апошняе заданне. Ну вы ведаеце. Той адмаўляецца і цяпер вымушаны змагацца супраць былога працадаўцы. Гульня складаецца з невялікіх лакацый пясочніц, на кожнай з якіх неабходна выканаць заданне, пакуль не скончыцца таймер. Дызайн узроўняў заахвочвае розныя спосабы праходжання, але варта памятаць, што чым хутчэй дасягнулі мэты, тым вышэй выніковы рэйтынг. У арсенале галоўнага героя агнястрэльная зброя, рукапашны бой, ножы, пасткі і прадметы асяроддзя. Вонкава I'm Your Beast імкнецца быць падобным на комікс з яркімі эфектамі і знарок грубіянскімі контурамі. Дынамічны шутер пра спрытнага спецагента-забойцу чакаем на ПК 15 жніўня. Старонка Steam у Беларусі даступна. Гульнявыя СМІ ўжо атрымалі ключы для праходжання сусветнай прэм'еры Black Myth: Wukong, рэліз якой адбудзецца для ўсіх геймераў 20 числа у наступны аўторак. У адным толькі Steam гульню пра караля малпаў чакае болей за 4 мільёны чалавек, у тым ліку і рэдакцыя Ведзіка. Паўнавартасныя агляды пачнуць выходзіць 16 жніўня, за 4 дні да афіцыйнага выхаду ролевага экшана. Нагадаем, што версія для Xbox усё яшчэ адкладзена на невызначаны тэрмін. На ПК і PS5 выходзіць без абмежаванняў. У сваіх папярэдніх аглядах журналісты хвалілі Black Myth: Wukong за баявую сістэму, разнастайнасць босаў і мастацкія дэталі свету. Нагадаем, што ў аснове гульні ляжыць кітайская міфалогія, а сюжэт расказвае пра караля малпаў, які змагаецца з фантастычнымі монстрамі з дапамогай незвычайных здольнасцяў. Чакаем 20 числа ў Беларусі за $60, Польшча 249 злотых.
На гэтым усё, дзякуй за ўвагу, заходзьце ў тэлеграм і тык-ток ад канала Відзік, не забывайце націскаць лайкі, падабайкі і пісаць каментарыі для падтрымкі кантэнту і аўтара. Таксама праглядайце асноўнае размоўна-гікаўскае шоу, кіназніжку пра кіно і серыялы ад плістачкі і тэхнавуку ад Віталя. Глядзець, не пераглядзець. Асаблівая падзяка спонсарам з Патрэона і Ютуб канала Рудзі. Ваша падтрымка няцэнная, і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч.